Усім прывітанне, з вами Дмітрий Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі. Ну што ж, нарэшце пасля сваіх чарговых вялікіх вандровак па ўсім свеце да нас завітаў у студыю прадстаўнік па замежных справах аб'яднанага пераходнага кабінета Валерый Ковалевскі. Добрый день, спадар Валеры. Добрый день, спадар Дмитрий. Спадар Валеры, дайте я, можа быць, пачну крыху. Просто мне цікава ваше меркаванне на тэму як дыпламата. Хай сабе і было, не ведаю, там бываюць, не бываюць былыя дыпламаты, але тым не менш, можа быть, вы дадзіце сваю ацэнку вось гэтага цяперашняга візіта Пуціна ў Беларусь. Вот як вы яго ацэньваеце з пункту гледжання дыпламата, з пункту гледжання от прадстаўніка аб'яднанага пераходнага кабінета і прынцыпе грамадзяніна Беларусі? Ну я грамадзяніна Беларусі, канешне, гэта вельмі непажаданы госць на нашай зямлі і лепш яго не бачыць увогуле ніколі, асабліва ў тым кантэксце, што Расія спрабуе паглынуць нашу краіну, то бок гэта вельмі непажаданы госць. Калі казаць пра міжнародны аспект, рэгіянальны аспект, то я думаю, што гэта спроба зрабіць пэўны ціск на міжнародную супольнасць на Украіну напярэдадні глобальнага саміта за мір у Швейцарыі, то бок такім чынам Расія спрабуе ўзмацніць свае перамоўныя пазіцыі перад самітам. Гэта таксама важна ў кантэксце таго, што Пуцін і Лукашенко будуць абмяркоўваць вучэнні з выкарыстаннем ядзернай зброі, то бок пад выкарыстанне ядзернай зброі. І тут таксама трэба адзначыць важны момант, важная навіна сённяшняя, не ведаю, ці вы дашлі да яе ці не, але у Беларусь прыбыў Янукович, Віктор Янукович. Я бачу, у каментарах пісалі, але спраўдзіць яшчэ эту інфармацыю не мог. Вось беларускі гаён паведаміў пра тое, што самалёт Януковича прызямліўся ў Гомелі, і апошні раз Янукович быў у Беларусі ў сакавіку 22-го года, тады калі было якраз разварочвалася гэта ўварванне, інтэрвенцыя ва ўкраіну. І тады адзін са сцэнароў, які разглядаўся як верагодны, это тое, што Януковича паспрабуюць прывесці да ўлады ва ўкраіне замест урада Зеленскага. Зараз мы бачым, што паўтараецца ў пэўным сэнсе вось гэтая паслядоўнасць. Таксама это можна разглядаць як такі досыць выразны сігнал таго, што Расія будзе адмаўляць зараз Зеленскаму ў легітымнасці як прэзідэнта, таму што яго паўнамоцтвы нібыта скончыліся згодна з календаром палітычным, 5 гадоў выйшлі. Канешне, Зеленскі і украінскі ўрад настойваюць на тым, што зараз не час праводзіць выбары, але тым не менш мы ведаем, што расійская дыпламатыя, палітыкум яны вельмі часта выкарыстоўваюць менавіта такія юрыдычныя аспекты для таго, каб ставіць пад сумнеў тыя ці іншыя рашэнні. І гэта, канешне, даволі недарэчна выглядае, калі Пуцін ці хтосьці яшчэ пачынае заяўляць пра тое, што Зеленскі парушае украінскае заканадаўства. Пры гэтым гэтыя людзі парушаюць усё міжнароднае права, якое толькі можна сабе ўявіць, і, канешне ж, яны там пліваць хацелі і на украінскае заканадаўства, і на канстытуцыю, на тэрытарыяльную цэласнасць, незалежнасць, суверэнітэт, нацыянальную ідэнтычнасць, і тым не менш, менавіта ў гэтым аспекце яны хочуць быць сапраўднымі праўнікамі. Да, асабліва Лукашенко. Лукашенко ў тым ліку, так. І як это выглядае? Типа зараз з Драздоў пад Мінскам Пуцін будзе паказваць Януковіча і казаць у бок Кіева, што у вашага Зеленскага легітымнасць і паўнамоцтвы скончыліся, а ў мяне тут ёсць для вас легітымны прэзідэнт? Памятаем, што Янукович збег з Украіны яшчэ ў 2014 годзе, і што ад таго часу лічаць расіяне, гавораць пра тое, што гэта было незаконны крок, што ён пакінуў сваю пасаду пад ціскам, але тым не менш яго паўнамоцтвы нібыта былі перарваны незаконна. З гэтай нагоды, вось, дарэчы, уже нібыта прагучалі словы Пуціна пра тое, што ён нібыта гатовы да перамоваў і замірэння па той лініі, на якой зараз стаяць войскі акупацыйныя расійскія і украінскія. Як вы лічыце, наколькі ўсё ж таки гэта магчыма з пункту гледжання беларускіх інтарэсаў? Я думаю, што гэта вельмі кепска ў любым выпадку. Захаванне статус-кво вельмі кепскае для нас. Перамога Расіі ў гэтай вайне, канешне, это азначала б, што
што беларуская незалежнасць была пад прамой пагрозай. Тут ужо не было б ніякага сэнсу захоўваць незалежнасць Беларусі, і наша краіна была б наступнай. Калі пераможа Украіна, то таксама гэта ставіць нас у вельмі складанае становішча, бо такім чынам Крэмль паспрабуе кампенсаваць свае страты нейкія і палітычныя, і геапалітычныя, і Беларусь можа стаць тым такім суцяшальным прызом для Пуціна, для Крамля. Таму вайна для нас у прынцыпе стварыла амаль што патавую сітуацыю, у якой мы можам апынуцца ахвярай у незалежнасці ад таго, як скончыцца гэты канфлікт. Канешне, яго зацягванне вось такім чынам яно у прынцыпе можа спрыяць інтарэсам Лукашэнкі, тому што для яго такая канфліктная сітуацыя, яна падвышае яго стаўкі як такого адзінага саюзніка Пуціна у гэтым канфлікце. Ну, але тым не менш мы бачым, што Беларусь усё глыбей і глыбей зацягваюць у гэтае супрацьстаянне. Наша эканоміка, военно-прамысловы комплекс, геапалітычна мы ўжо фактычна падпарадкаваныя Крамлю. Ядерная зброя становіцца той ніткай, якая прывязвае Беларусь ужо вельмі шчыльна да стратэгічных інтарэсаў Расіі. Мы разумеем, што калі-небудзь, калі будзе прынята рашэнне аб ужыванні ядернай зброі, то Беларусь можа стаць патэнцыйным аб'ектам для удару ў адказ. І гэта, конечно, не адпавядае ніяк інтарэсам Беларусі. Давайте, может быть, перш чым мы перайдзем да іншых унутры беларускіх пытанняў. Яшчэ одно, вы узгадали мірную канферэнцыю ў Швейцарыі. Як ад дыпламата і палітыка у вас, якія чаканні ад гэтай канферэнцыі? І, дарэчы, можа быць, і дэмсілы атрымалі запрашэнне папрысутнічаць, паўдзельнічаць нейкім чынам, каб потым не апынулася, што ўсё ж таки Беларусь таксама у тым той ці іншай ступені завязаная ва ўсю гэтую рэгіянальную сітуацыю. І каб не было, як так кажуць, нешта вырашылі і за нас, без нас. Я абсолютно згоден тут. І ведаеце, пасля Украіны і Расіі Беларусь з'яўляецца наступнай краінай па тым, як глыбока яна задзейнічае ў гэтай вайне, як глыбока закранутыя інтарэсы Беларусі. І так сыход гэтай вайны ён павінен абавязкова улічваць нацыянальныя інтарэсы Беларусі, не інтарэсы Лукашэнкі, не інтарэсы Крамля датычна Беларусі. Таму мы актыўна спрабуем зараз атрымаць магчымасць быць на гэтым мерапрыемстве, пакуль што гэта не атрымалася, але ёсць іншыя спосабы давядзення інфармацыі, давядзення нашых нацыянальных інтарэсаў для того, каб яны гучалі на гэтым мерапрыемстве. Мы будзем шукаць варыянты таго, каб мы там прысутнічалі, нават калі нас там не будзе фізічна. Але, канешне, гэта важны працэс, гэта ўжо будзе 4-я сустрэча такого украінскага мірнага працэсу па формуле Зеленскага. Апошняя была на Мальце у кастрычніку мінулого года. Тут мы спрабуем паглядзець, ці можна будзе давесці нашу інфармацыю, бо тут будзе, магчыма, найбольш прадстаўнічы саміт з усіх. За справу ўзялася Швейцарыя, якая вядомая сваімі пасярэдніцкімі паслугамі у справе вырашэння міжнародных канфліктаў. Украінцы вельмі шмат ставяць на гэтае мерапрыемства, але бачым, што і гэтая стаўка таксама працуе такім чынам, што Украіна і Расія і Лукашенко спрабуюць падарваць на гэты працэс, паўплываць на яго праз актыўны ваенны наступ, зараз праз задзейнічанне вось гэтай тэмы ядзернай зброі з тэрыторыі Беларусі. То бок, нават само гэтае мерапрыемства ў будучым праз 3 тыдні, яно ўжо становіцца такім генератарам актыўных дзеянняў з боку Расіі для таго, каб паўплываць на яго вынікі. Давайте звернемся да тых паездак, якія у вас былі, тых рабочых візітаў, якія у вас былі. І перш за ўсё мяне цікавіць ваша паездка ў ЗША. З 9 по 17 траўня вы там знаходзіцеся з працоўным візітам, і асабліва мяне гэта цікавіць па слядах маёй учорашняй размовы з Вадзімам Пракоп'евым, які асаблівую увагу звярнуў на тое, што
ну некія дзіўныя у нас атрымліваюцца адносіны паміж дэмакратычнымі сіламі і Вашингтонам. Маўляў, мы там у якасці таких прасіцелей, як ён кажа, што не маем ніякай сваёй стратэгіі, што нам прапануюць, то на то мы пагаджаемся. Карацей кажучы, вельмі дрэнная сітуацыя у гэтым сэнсе стратэгічным на яго погляд. Вы былі шмат дзе, пачынаючы з Бостона і працягваючы сам Вашингтон, дзе вялі перамовы, наколькі я разумею і бачыў у вашых паведамленнях і у Дзярждэпартаменце, і Радзе нацбяспекі, і ў Сенаце, і Палаце прадстаўнікоў Кангрэсе ЗША. Якая стратэгія, якія адносіны, да чаго вы дамовіліся, у якім мы статусе дэмсілы, я маю на ўвазе і беларускае пытанне увогуле у ЗША? Гэта была працоўная паездка для таго, каб прайсціся па нашым парадку дня, што мы робім, што мы плануем. Таксама важна інфармаваць нашых партнёраў пра нашыя планы, шукаць нейкія варыянты дзеянні падзеі, дзе мы можам дзейнічаць супольна, дапамагаць адно аднаму. У пэўным сэнсе Вадзім Пракоп'еў мае рацыю, што мы сапраўды на сённяшні дзень прыходзім да нашых партнёраў з запытам дапамагчы у адным, другім, 5, 10, 20. Бо нам патрэбная дапамога. Нам не так шмат, што ёсць прапанаваць пра тое, што мы самі можам зрабіць там з тымі рэсурсамі, з тым кантролем, з той суб'ектнасцю, якая на сённяшні дзень ёсць. Гэта ніякім разе не супярэчыць тым адносінам, якія ў нас склаліся. Мы у вельмі складаным становішчы, гэтаксама як і Украіна на сённяшні дзень выступае ў ролі прасіцеля. Яны просяць пра дапамогу і фінансавую, і палітычную, і ваенную дапамогу. Украіна на сённяшні дзень не з'яўляецца донарам бяспекі, не з'яўляецца донарам фінансавым ці эканамічным. Украіна на сённяшні дзень просіць. Але тым не менш і ў нас ёсць магчымасці дапамагаць, спрыяць нейкім вырашэнню пэўных пытанняў, якія стаяць перад краінамі Захада на міжнароднай арэне, у асаблівасці ў рамках Арганізацыі Аб'яднаных Нацый. Тут мы можам таксама пэўныя задачы адпрацоўваць сумесна. Што тычыцца нашага парадку дня на сённяшні дзень? Я б сказаў так, што паколькі крызіс у Беларусі складаецца з двух такіх буйных частак, гэта якія адно дапаўняюць і перацякаюць адно в адно. Першае гэта правы чалавека, гэта калапс дэмакратычных інстытутаў ці іх знішчэнне поўнае, і другое гэта пытанне бяспекі. І вось гэтая другая частка, яна насамрэч даволі слаба ў нас на сённяшні дзень адпрацаваная у тым сэнсе, што мы бачым пагрозу незалежнасці Беларусі. Мы бачым, якім чынам рэжым Лукашэнкі удзельнічае ў вайне супраць Украіны. І тым не менш рэакцыя міжнароднай супольнасці на гэтыя дзеянні, на гэтую пагрозу для нашай краіны, яна на сённяшні дзень не з'яўляецца практычнай. Нават палітычнага сігналу такого выразнага на адрас Крамля няма. Тут наша задача мабілізаваць гэтую рэакцыю, зрабіць яе больш выразнай, больш вострай. І менавіта дзеля гэтага і была арганізаваная паездка для того, каб абмеркаваць, што мы на сённяшні дзень можам усе разам зрабіць для того, каб даць адпор Расіі, каб не дазволіць ёй рэалізаваць свае амбіцыі датычна Беларусі. Мы разумеем, што гэтыя амбіцыі абсалютна злачынныя. Ну, а знайшлі адказ на гэтае пытанне? Гэтыя адказы ёсць, мы іх зараз абмяркоўваем не толькі са Злучанымі Штатамі, это і Великабрытанія, это Еўрапейскі звяз, это і Канада. Усе яны гатовыя з намі размаўляць на гэтыя тэмы, але таксама я адчуваю, што прыйшоў той момант, калі нам трэба выводзіць ужо размову на такую калектыўную для таго, каб ужо прыходзіць да нейкіх рашэнняў. Што можна будзе зрабіць і як гэта павінна быць зроблена. Ну, самі вы лічыце гэтую паездку, працоўную паездку ў ЗША, я не ведаю, як правильно сказаць, па выніку ўсё ж таки ёсць нейкія такія вынікі канкрэтныя? Ці гэта дамоўленасць і, як кажуць, закінулі вуду на будучае?
Ёсць і дамоўленасці, ёсць і вуды на будучае. Напрыклад, падчас візіту быў унесены новы праект акта аб дэмакратыі ў Беларусі, які называецца акт аб дэмакратыі, правах чалавека і суверэнітэце Беларусі. І ён прысвечаны менавіта таму, што захоўваецца пагроза, яна нарастае, гэтая пагроза з боку Расіі для нашай краіны. Другое важнае мерапрыемства, да якога мы зараз рыхтуемся, гэта саміт НАТО ў Вашынгтоне, які адбудзецца ў ліпені. Святлана Ціхановская ўжо атрымала запрашэнне ад генсека НАТО Столтенберга наведаць, прыняць удзел у гэтым саміце, у яго публічнай частцы, публічны форум, так званы, ці грамадскі форум, правільна так яго назваць. І зараз трэба рыхтавацца да гэтай паездкі. Это вельмі складанае мерапрыемства. Там будзе прысутнічаць 32 краіны НАТО плюс 7 запрошаных краін. Таму там будзе найвышэйшая канкурэнцыя за ўвагу, за магчымасць праводзіць двухбаковыя сустрэчы, за магчымасць удзельнічаць у абмеркаваннях публічных. І гэтая праца таксама не робіцца сама сабой. Это не тое, што мы говорим, зрабіце для нас праграму, мы прыязджаем. Гэта ўсё трэба абмяркоўваць, трэба прабіваць, шукаць гэтыя ідэі, абкатваць гэтыя ідэі з нашымі партнёрамі. Ну і вось гэта было таксама адным з тых тэмаў, якія я абмяркоўваў. І гэта таксама вельмі добра супала з пачаткам нашага дыялогу з Паўночна-Атлантычным альянсам па пытаннях палітычнага ўзаемадзеяння, інфармавання экспертаў, спецыялістаў, дыпламатаў у альянсе, правядзення сумесных мерапрыемстваў, прыцягнення нашых спецыялістаў да праграм павышэння кваліфікацыі, трэнінга. І тут я лічу, што ў нас вымаліваўся вельмі добры трэк для таго, каб даводзіць інфармацыю аб стане справы ў Беларусі, аб крызісе бяспекі ў Беларусі у арганізацыі, якая найбольш вядомая сваім практычным аспектам дзейнасці. Мы можам казаць пра ААН, мы можам казаць пра АБСЕ, мы можам казаць пра Раду Еўропы. Важныя вельмі міжнародныя арганізацыі, але НАТО — гэта асаблівы выпадак. Гэта тая арганізацыя, якая ставіцца да пытання вельмі сур'ёзна. Мы разумеем, што і рэсурсы, якімі валодае Паўночна-Атлантычны альянс, яны моцна адрозніваюцца ад усіх астатніх. Ну, я так разумею, калі ставіць пытанне пра сілавы сцэнар вызвалення Беларусі, то это менавіта тыя кантакты, якія нам спатрэбяцца ў будучым. Ну, я тут падкрэсліваю, што наш дыялог на сённяшні дзень з НАТО, ён выключна па палітычнай частцы. І сам дэмакратычны рух Беларусі заўсёды казаў пра тое, што мы выступаем за дыялогавае вырашэнне крызіса ў Беларусі. Разам з тым мы разумеем, што сітуацыя ў нашай краіне развіваецца па самым кепскім сцэнару на сённяшні дзень. Мы павінны быць гатовы да розных сцэнараў. Слухайте, ну вы зараз адказалі як дыпламат і дасведчаны палітык. Ну Лукашенко-то ведае, што пры падтрымцы НАТО кобрынскі сцэнар, плацдарм, ну как бы не з пустого ж бярэцца, робіцца. Ну, такіх спекуляцый даволі шмат з боку рэжыму. Заўсёды НАТО было такой страшылкай для насельніцтва Беларусі, але разам з тым па некаторых звестках, па некаторых апытаннях рэйтынг НАТО сярод пагроз з пункту гледжання беларусаў даволі невысокі. Это всё 29%. Так лічаць, што НАТО можа быць пагрозай. Але калі параўноўваць гэта з Расіяй, там больш за 60% лічаць НАТО пагрозай. Ну, тут, в прынцыпе, можам казаць пра тое, што беларусы не так глядзяць на свет такімі застрашанымі вачыма, як расіяне тыя самыя. Мы значна больш расслаблены і не бачым пагрозы ад кожнага з нашых суседзяў. Яшчэ одна вялікая такая мерапрыемства, якое праходзіла на пачатку 21-22, по-моему, числа. Я ўжо тут за колькасцю ўсяго троху заблытаўся, але тым не менш у Стокгольме праходзіла стокгольмская канферэнцыя по Беларусі. Вы там выступалі і выступалі на такой панелі под назвай месца Беларусі ў Еўропе. Ты где ж яно гэтае месца Беларусі у Еўропе? Гэта месца там, дзе мы вырашым. Гэтае вырашэнне якраз таки прыналежыць беларускаму народу, і гэта адзін з тых пасылаў, які мы прасоўвалі на гэтай канферэнцыі. То, што суверэнітэт нашай краіны прыналежыць беларускаму народу, што трэба аддзяляць
рэжым Лукашэнкі ад Беларусі, ці дакладней адрозніваць іх, бо гучаць галасы про тое, што Беларусь страціла суверэнітэт, незалежнасць, што это ўжо частка Расіі, там на палову ці на 3/4. Мы не згодныя з гэтым. Рэжым Лукашэнкі, які падпарадкаваў сябе інтарэсам Крамля, гэта адна справа. А наша краіна, яна захоўвае і павінна захаваць і суверэнітэт, і незалежнасць. І тут мы павінны ўсё ж такі даводзіць да нашых партнёраў, што не трэба знаходзіць нейкія прычыны, нагоды для того, каб махнуць рукой на будучае Беларусі. Беларусь не з'яўляецца ні трэцяй сястрой у сям'і Расіі і Украіны. Беларусь не з'яўляецца нейкім мастом паміж цывілізацыямі, усходам ці захадам, не з'яўляецца нейкім тунелем ці іншай тэхнічнай канструкцыяй. Беларусь – гэта частка еўрапейскай сям'і. Беларусь – гэта еўрапейская нацыя, і менавіта з гэта павінны сыходзіць еўрапейскія палітыкі, калі яны выбудоўваюць новую палітыку па Беларусі, што Беларусь прыналежыць да еўрапейскай цывілізацыі, з'яўляецца часткай еўрапейскай сям'і. Якія вынікі ўвогуле гэтай стакгольмскай канферэнцыі агулам калі падвесці, не толькі вось ваш даклад, ваш удзел, але калі агулам, бо шмат жа было панелей, шмат гасцей, што б вы хацелі сказаць з гэтай нагоды? Ну, трэба разумець прыроду такіх падзей. Гэта найперш месца, дзе збіраюцца зацікаўленыя спецыялісты, палітыкі, дыпламаты у канкрэтнай тэме. На гэты раз гэта тэма была Беларусь. І што будзе далей з Беларусю? Для таго, каб абмеркаваць стан рэчаў, абмяняцца інфармацыяй, абмяняцца ідэямі, магчыма, дзесьці паўплываць на меркаванне аднаго, для таго, каб тая палітыка, з якой яны будуць рухацца далей датычна нашай краіны, каб яна улічвала нашыя абставіны, каб яна улічвала беларускі погляд на нашае будучае, каб гэта было не толькі фармавалася нейкімі унутранымі экспертамі там у розных краінах, а каб яны менавіта улічвалі і перш за ўсё сыходзілі з нашай пазіцыі, каб наша краіна ў гэтым сэнсе захоўвала сваю суб'ектнасць. Магу адзначыць выдатны, просто выдатнейшы ўзровень арганізацыі гэтага мерапрыемства. Аддаю належнае шведскаму ўраду, Міністэрству замежных спраў і партнёрам, якія працавалі над гэтым на месцы. Выдатныя спікеры, новыя імёны, новыя галасы і з Беларусі, і з заходніх краін. Тут адзначу, што, напрыклад, на панелі, першай панелі, дзе я удзельнічаў, таксама удзельнічаў амерыканскі дыпламат Крыс Сміт, які з'яўляецца на сённяшні дзень галоўнай асобай па пытаннях палітыкі Злучаных Штатаў па Беларусі. Ён таксама прымаў вельмі актыўны ўдзел у гэтым абмеркаванні. Яму было што сказаць і то, як ён бачыць месцы і ролю Беларусі ў Еўропе. І тут адзначу тое, што супадзенне вось усіх удзельнікаў канферэнцыі і гэтай панелі, яно было поўным. Тое, што Беларусь сапраўды з'яўляецца еўрапейскай краінай. Я так разумею, што вось у гэты фонд, які быў арганізаваны Ціханаўскай, ну, па ініцыятыве Ціханаўскай, па падтрымкі, то Швецыя таксама зараз дадае нейкія фінансы. Так, сапраўды так. Гэта ўжо другая краіна, якая далучылася да гэтай фундацыі. Зрабілі свой унёсак, там парадка 400 тысяч евро, калі я не памыляюся. Гэта значныя сродкі, якія вельмі важныя для падтрымання сем'яў палізняволеных і самых палізняволеных, калі яны вызваляюцца. Ну і гэта працягвае вось гэты прэцэдэнт, такой шэраг прэцэдэнтаў, якія дапамагаюць нам вырашаць гэтую праблему на такім ужо сістэмным узроўні. Так што да, Швецыя далучылася да гэтага працэсу. Пытанне палітвязняў, калі ўжо ўзнікла, ведаеце, для мяне троху нечакана сталася тое, што вы прыйшлі сёння менавіта ў студыю тут нашу ў Варшаве у той час, калі акурат сёння у Празе пачынаецца вялікая канферэнцыя, прысвечаная пытанню беларускіх палітвязняў. Што чакаеце ад гэтай канферэнцыі, што вы пра яе ведаеце, увогуле ваше бачанне вот этой праблемы беларускіх палітвязняў? Ну, в этой канферэнцыі ад кабінета удзельнічаюць Вольга Гарбунова, якая якраз такі вядзе ўсе справы датычныя палітвязняў у кабінеце, таксама Аліна Коўшык там удзельнічае. І тут моя роля, яна больш тэхнічная, я дапамагаю там, дзе патрэбная гэта дапамога для Вольгі Гарбуновай у яе дзейнасці. Тэма на сённяшні дзень застаецца вострай і абвастраецца далей. Мы разумеем, што на сённяшні дзень мы не знайшлі яшчэ рашэнняў, якія цалкам задавальнялі, там вырашалі ўсе праблемы. І найперш гэта вызвальненне палітычных зняволеных.
Але акрамя гэта ёсць і такія практычныя праблемы, задачы, якія стаяць перад нашым грамадствам, не толькі палітычнымі структурамі, а ўсім беларускім грамадствам, як дапамагчы сем'ям, як дапамагчы палізняволеных пасля таго, як яны вызваляюцца і з псіхалагічнай, медыцынскай дапамогай, працаўладкаваннем. То бок перад людзьмі стаіць цэлы шэраг праблем, калі трэба выбудоўваць сваё жыццё з нуля. Я хацеў, можа быць, ваш невялікі каментар з нагоды навіны, якая з'явілася вось фактычна толькі што на пачатку нашага з вами эфіра пра тое, што прынята было рашэнне пра правядзенне трэцяй канферэнцыі «Новая Беларусь». Конференция пройдет 3-4 жніўня у Вільні, і я цитую с телеграм-канала Светланы Тихановской, ну и уже это есть навіна и у телеграм-канале Об'яднанага пераходнага кабинета, и у нас, калі ласка, кому цікава, зайдите, поглядите. Мэта собрать беларускія дэмакратычныя сілы, актывістаў, актывістак, грамадскія культурніцкія ініцыятывы дыаспары на адной з пляцоўкі, каб абмеркаваць стратэгічныя прыярытэты дэмакратычнага руху на 25 год, актуалізаваць выклікі супольнасці і разам знайсці шляхі іх вырашэння. 25 год, выборы, пытанне легітымнасці Тихановскай, яно как бы звязаныя і увязываются у гэтую стратэгію на 25 год, якую зараз плануецца абмеркаваць. Ну, я думаю, что гэтая дыскусія пра стратэгію 25 года павінна пачацца значна раней. Нам не трэба гэта адкладваць. Вось зараз пройдуць выборы ў Коордынацыйную раду, і трэба брацца за справу, думаць пра то, якім чынам рыхтавацца да гэта важна рубежа. І тут пытанне таго, якім чынам мы падыдзем да гэтых падзей, бо часам можна пабачыць такія заявы, такую спакусу, просто праігнараваць гэта, сказаць, што выбары нелегітымныя, і таму можна на іх нават не звяртаць увагу, і сапраўды яны не будуць дэмакратычнымі. Нельга чакаць ад Лукашенка, што ён нейкім іншым чынам падыдзе да арганізацыі выбарчага працэсу, што будуць нейкія дэмакраты, што ён выпусціць палітычных зняволеных. На жаль, мы гэта чакаць не можам. Але ці азначае гэта, што мы зможам, дэмакратычны рух, палітыкі, грамадства, незалежныя медыа зможам пасіўна да гэтага паставіцца. Трэба думаць пра то, якім чынам актыўна ўздзейнічаць на гэта, каб не дазволіць рэалізаваць Лукашэнку яго сцэнарый. І гэтыя варыянты ўздзеяння на сітуацыю могуць быць вельмі рознымі. Чым раней мы пачнем гэтую размову, тым больш у нас часу будзе на падрыхтоўку, на рэалізацыю розных ініцыятыў. Я думаю, што мы тут просто павінны, абавязаны займаць суперактыўную пазіцыю. Разумеем таксама, што дэмакратычны рух сам па сабе вельмі важны, але акрамя яго ёсць яшчэ і дэмакратычны працэс. І ён таксама вымагае таго, каб мы атрымлівалі ў людзей час ад часу рэгулярна пацвярджэнне мандату на тое, што мы робім ад імя беларускага народа. Я думаю, што якраз таки 25 год у гэтым сэнсе дае нам не толькі выклікі, але і выдатныя магчымасці для гэтага. Так, маем яшчэ две тэмы, якія я хацеў бы з вами абмеркаваць. Безумоўна, гэта пашпарт Новай Беларусі, без гэтага ніяк нам не абысціся, але перш чым да яго адно вот каротка. Я разумею, што можа быць это не наўпрост да вас, бо вы ўсё ж таки зараз аб'яднаны пераходны кабінет, але тым не менш, якім кіруе тая ж самая Светлана Тихановская. Скажите мне, ласка, вот ваш погляд, вы узгадали зараз выборы ў Коордынацыйную раду. Чаму, на ваш погляд, Светлана Тихановская ніякім чынам не абазначыла сваю пазіцыю наконт гэтага выбору, нават на ўзроўні заклікаць там ісці на выборы, галасаваць і гэтак далей. Я ізноўку прыгадаю учорашнюю размову з Прокоп'евым, дзе ён кажа, што вот мы пэўны час таму са Светланай сустракаліся, калі яна была ў Штатах на Ельскім універсітэце, і тады яна нібыта яму сказала, што абавязкова вельмі актыўна падтрымае ўсю гэтую кампанію. Не ведаю, не чуў, побач не стаяў, але тым не менш, пытанне, чаму ніякім чынам ад яе не прагучала пазіцыя з нагоды гэтай выбарчай кампаніі, вот як вы лічыце, правільна, неправільна, чаму так? Ну, я думаю, што каментаваць такія рашэнні лепш будзе самой Светлане Тихановскай ці яе камандзе у ОСТ. Ад сябе скажу, што лічу выбары ў Коордынацыйную раду надзвычай важнымі. Гэта момант і мабілізацыі, і арганізацыі, і нашага палітычнага росту як руху.
Тут адзначу таксама просто сёння думаў пра гэтае пытанне, якое я быў упэўнены, вы задасце мне. Я думаў пра тое, як вырасла Координацыйная рада ад 2020 года. Калі першае скліканне было вельмі слабым, яно было вельмі разрозненым, яно перажыло вельмі сур'ёзныя крызісы, калі ё разбілі ўшчэнт фактычна. Многіх людзей вымусілі выехаць за межы Беларусі, многіх арыштавалі. І это быў пастаянны крызіс такі. Але ўжо другое скліканне, паглядзім, як яно адпрацавала за мінулы год, за 15 гэтыя месяцаў, все ж таки выбудаваная сістэма нейкая. Да, яна недасканалая, але тым не менш ужо былі нейкія працэдуры. Было лідарства, было ўзгадненне, былі пэўныя дакументы, былі пэўныя стратэгіі прынятыя. Мы пабачылі Координацыйную раду як рэальны нейкі орган, які працуе. Магчыма, гэта яшчэ не орган улады. Магчыма, былі пытанні з яго легітымнасцю, але пытанне з легітымнасцю якраз таки можна вырашаць праз выбарчы працэс. У незалежнасці ад таго, колькі галасоў будзе пададзена на гэтых выбарах, мы разумеем, што гэта будзе новы па сваёй сутнасці орган. Ён ужо будзе будавацца не на прынцыпах дэлегавання людзей ад розных структур, ці там аднаасобныя людзі сябе высоўвалі як кандыдатаў туды. Гэта ўжо будзе галасаванне, дзе розныя палітыкі са сваімі спісамі яны змогуць атрымаць ацэнку ад грамадства для таго, каб прадстаўляць іх інтарэсы ў Координацыйнай радзе. Таму Координацыйная рада расце, яна развіваецца, яна сталее. Я ўпэўнены, што наступны склад я таксама зможа зрабіць вельмі важны ўнёсак у тое, каб мы рыхтаваліся да дэмакратычных зменаў у Беларусі і асабліва ў кантэксце падрыхтоўкі да 25 года. Это важнае практыкаванне ў тым, як мы арганізуем выбарчы працэс, як мы мабілізуем людзей да ўдзелу. Яўка на выбарах – гэта задача не для беларусаў, гэта задача для палітыкаў. Паказаць, расказаць, зацікавіць, прыцягнуць на галасаванне. І тут, канешне, лідарства вельмі важнае. Як яно паказваецца, гэтае лідарства? У нас не так шмат палітыкаў, якія валодаюць вось гэтым мандатам. Трэба за сабой весці. Трэба людзей заражаць гэтай энергіяй, вераю ў тое, што праз такія дзеянні мы зможам сапраўды дасягнуць свае мэты вяртання ў Беларусь, вяртання дэмакратыі ў Беларусь. Так, спадар Валерый, давайте переведем с дипломатичной мовы на человечую. То есть вы хотите сказать, что, калі вы уже вырашили, что вы политики и что вы годные за собой вести, то уставайте и вядите без того, как вас самих за ручку вела Тихановская. Ці что? Не, я лічу, что лідарства Святланы Ціхановскай гэта важны інструмент. Гэта той патэнцыял, які павінен быць скарыстаны цалкам. І выбары ў Координацыйную раду ў гэтым сэнсе это тое самае месца, дзе гэтае лідарства трэба праяўляць. І, канешне, гэта залежыць той, як будуць праходзіць выбары, як яны зараз праходзяць. Гэта залежыць, канешне, і ад палітыкаў. Некаторыя мы зараз можам глядзець, як ідзе кампанія, некаторыя з іх падрыхтаваныя лепш, некаторым трэба яшчэ на гэтым працаваць, але сам факт удзелу гэта вельмі смелы крок у правільным накірунку. Мы бачым таксама, што гэтыя людзі фактычна з веданнем таго, што іх чакае, пайшлі на гэта. Это наступствы даволі сур'ёзныя для іх асабістых інтарэсаў. Таму аддаю належнае ўсім тым, хто стаў кандыдатам на гэтых выбарах. Я раблю чарговую спробу перакласці з мовы дыпламата на чалавечую. Такім чынам, вы, конечно, малацы ўсе, але Святлана Георгіевна, дарэмна вы ўсё ж таки не выказаліся таксама з гэтай нагоды. Я тут не буду казаць за Святлану Ціхановскую і свой вы голас. За сябе скажите, у вас же ёсць сваё меркаванне по гэтаму пытанню. У меня ёсць сваё меркаванне, што трэба падтрымліваць гэтыя выбары усімі магчымымі інструментамі. Так, все, Святлана Георгіевна. Добра, спадар Валерый, вы уже так напружыліся, не напруживайтеся, будзе яшчэ горш. Пашпарт новай Беларусі. Вось, яшчэ горш. Да. Яшчэ горш хутка надышло. Пашпартны праект працягваецца, ён жывы. Сапраўды зараз вырашаем такія досыць складаныя арганізацыйныя пытанні. Фармаванне органа выдачы, прыцягненне прафесіяналаў, якія будуць рабіць гэтую справу менавіта з тэхнічнага пункту гледжання. На гэта займае значна больш час, чым мы чакалі. Знайсці гэтых людзей непростая справа. Але тым не менш веру ў тое, што
хутка у нас будуць тыя навіны, якія дазволяць нам у рэшце рэшт перайсці менавіта да рэалізацыі тых планаў, якія ў нас ёсць. Ёсць бачанне таго, як трэба рухацца. Мы ведаем, якія павінны быць алгарытмы. Так, все, спадар Валерый, да. У што ўпёрліся на дадзены момант канкрэтна, у якую вот канкрэтную праблему? Гэта кадры, это тыя людзі, якія могуць узначаліць цэнтр выдачы дакументаў, якія змогуць адпрацоўваць на прафесійным узроўні усе тэхнічныя пытанні па рэалізацыі праекта. Што з усім астатнім? Там пробная партыя надрукавана? Гэта тое, што павінен якраз такі арганізаваць органы выдачы. Менавіта там павінны быць прынятыя рашэнні па зацвярджэнні дызайна гэтага дакумента, тому што гэта таксама пэўная адказнасць таго, як будзе выглядаць дакумент, ці ён цалкам адпавядае ўсім патрабаванням, заключыць дамоўленасці з нашымі партнёрамі, падрадчыкамі, тыя, якія будуць выконваць вось гэтыя функцыі, таму што самыя мы, конечно, не маем абсталявання для того, каб друкаваць дакументы. Трэба выбудаваць сістэму таго, як будзе верыфікавацца кожная заявка, як яна будзе перадавацца ў друк, як тыя даныя, якія будуць перададзены ў працэсе, як яны будуць захоўвацца самым надзейным чынам. Гэта ўсё тэмы, все тыя рашэнні, якія павінны прымацца менавіта гэтым органам выдачам. Не Святланай Ціхановскай, не Валерам Кавалеўскім, ні кімсьці яшчэ, хто з'яўляецца проста палітычнай сілай, вырашае менавіта палітычны складнік гэтага праекта, а той арганізацыі, якая нясе адказнасць па ўсіх пытаннях ад А да Я, тое, што тычыцца выпуску, друку, захоўвання даных па гэтых дакументах. То есть атрымліваецца зараз такая сітуацыя, што ёсць праблемы з фармаваннем вот этого органа с людзей, потым невядома на колькі часу гэта зацягнецца, праз там год, глядзіш, можа сфармуецца. Потым яны пачнуць вырашаць, зацвярджаць праект, шукаць магчымасці надрукаваць спачатку пробную партыю. Гэта зойме яшчэ па аптымістычных прагнозах паўгода, потым узнікне пытанне краінавага кода і зацягнецца ўсё на колькі дзесяткаў гадоў. Не, я думаю, што гэта пытанне не ў гадах, канешне. Это магчыма можа быть тыдні. Я думаю, что это можно. Спадар Валер, вы мінулы раз месяц таму, калі у нас былі тут у студыі, вы казалі пару дзён, і я вам назову чалавека, які ўзначаліць усю гэтую службу. Это правда. Да, было такое. Тут крытыка, яна абсолютно заслужана на наш адрес, і хоць прычыны яны аб'ектыўныя таго, што ёсць такая затрымка, але тым не менш сапраўды чаканні вельмі высокія. Я тут дзякую усім тым, хто працягвае верыць у гэты праект. Я ўпэўнены, што вашыя чаканні яны спраўдзяцца. Але да, ёсць некаторыя задачы, якія вырашаюцца значна павольней, чым нам хацелася. Таксама мы ведаем па досведу і такіх паўнавартасных урадаў са значнымі рэсурсамі, кадравымі, фінансавымі рэсурсамі, арганізацыйнымі, калі такія дзеянні яны зацягваюцца ў часе. То бок, гэта не сказаць, каб гэта была унікальная сітуацыя. Часам выкатваюць нейкія праекты, сур'ёзныя механізмы, якія могуць зацягвацца ў часе, збаіць па першым часе, але рэшце рэшт выходзяць на тую формулу, якая будзе забяспечваць эфектыўную дзейнасць. А чаму вы адмовіліся ад дапамогі латушкі ў працы над гэтым праектам? Да, я бачыў гэтае выказванне. Насамрэч, Пал Палыч ведае шмат пра гэты праект. Я стараюся трымаць у курсе сваіх калег па кабінету. Насамрэч, это не зусім адпавядае рэчаіснасці, таму што, напрыклад, Владимир Аркадьевич Астапенко, які з'яўляецца маім намеснікам, які адначасова з'яўляецца намеснікам латушкі ў НАУ, ён бярэ актыўны ўдзел у рэалізацыі гэтага праекта, і па яго тэхнічнай частцы ён вельмі шмат кансультаваў яго. Дарэчы, у Астапенкі досвед стварэння першага дыпламатычнага пашпарта Беларусі яшчэ на пачатку 90-х гадоў з пагоняй. Менавіта Астапенка меў дачыненне да гэтага, таму сапраўды яго важны практычны досвед, і жыццёвы таксама. Таму я не пагаджуся з тым, што я не карыстаюся гэтай дапамогай. Юрысты НАУ не з'яўляюцца спецыялістамі па міжнародным праве менавіта ў гэтым сегменце. Тут нам трэба дапамога ад спецыялізаваных юрыстаў,
спецыяліста па міжнародным праве. Таму я дзякую заўсёды за такія прапановы, ну але не кожная з такіх прапаноў яна просто пасуе. Добра, другая прэтэнзія яшчэ ў тым, што вы зарана выйшлі з інфармацыяй пра ўвесь гэты праект. Маўляў, трэба было яго ледзь не да фінальнай стадыі ў цішыні давесці, а потым ужо аб'яўляць. А можа быть таму, што это разгалоска пайшла, это не толькі затармазіла праект, але і выклікала яшчэ рэакцыю з боку Лукашэнкі, што мы маем у выглядзе вось гэта з закона і праблем з пашпартамі з нацыянальнымі. Я не думаю, што ёсць тут наўпроставая сувязь, бо праблемы з абменам пашпартоў існавалі ад самага пачатку, і насамрэч менавіта гэтыя праблемы падштурхнулі нас да ідэі стварэння пашпарта, бо неяк трэба вырашаць праблемы беларусаў. А яны да з'яўлення самой цэлай палітыкі, цэлага гэтага указу, яны станавіліся ўсё больш і больш частымі. Людзі ці баяліся ісці ў амбасады ці ў кансулаты, ці не маглі атрымаць пэўных даведак і памяняць пашпарты, ну і, канешне, не маглі паехаць у Беларусь. Таму гэты указ, вераснёўскі указ мінулага года, ён просто замацаваў тую практыку, якая была ўжо дзейнічала даўно, зрабіла яе палітыкай. Але гэта існавала ад самага пачатку. І зноў жа, тут сувязь прычынна-следственная іншая. Менавіта гэтыя практыкі, незаконныя практыкі рэжыму Лукашэнка ў абмежаванні магчымасці атрымання дакументаў, яны сталі нагодай для таго, каб задумацца пра пашпартны праект. Я пагаджуся з тым, што найлепшым шляхам было ісці без таго, каб ну, як па мінімуму выказваць інфармацыю пра гэты пашпартны праект. Але гэта было б вельмі складана утрымаць гэта пад завесай сакрэтнасці, в прынцыпе, таму што пытанне занадта складанае. І мы таксама адчувалі пастаянны ціск, пастаянны запыт ад беларускага грамадства, што вы можете зрабіць для гэтай праблемы. Нам трэба было сфармуляваць адказ. Іншае пытанне, як гэта рэалізуецца. В прынцыпе, калі б мы былі лепш падрыхтаваны, каб у нас было трохі больш рэсурсаў, больш людзей, магчыма, яшчэ до конца мінулага года у нас былі бы першыя такія крокі, бо сам орган выдачы, напрыклад, быў створаны яшчэ напрыканцы мінулага года. Матэрыялы былі замоўленыя для першай партыі пашпартоў яшчэ напрыканцы мінулага года, але заняло 5 месяцаў для того, каб яны прыйшлі. Яны толькі ў красавіку прыйшлі гэтыя матэрыялы. То бок мы не маглі нават раней зрабіць штосьці, каб надрукаваць, напрыклад, узоры дакументаў і пачаць працэс прызнання гэтых дакументаў. Разам з тым, увесь гэты час мы вядзем, я у прыватнасці займаюся гэтай справай, мы вядзем кансультацыі з вот этой індустрыі па дакументах са спецыялістамі у камісарыяце па ўнутраных справах Еўрапейскай камісіі з нацыянальнымі ўрадамі. Мы інфармуем пра тое, што гэта за праект, як ён працуе. Мы вынаходзім новыя алгарытмы вырашэння праблемы з краінавым кодам. І за гэты час, які насамрэч таксама не прайшоў дарма, выпрацаваны новы алгарытм, пра які я нават не збіраюся нікому казаць. І вось тут Пракоп'ев можа быць упэўнены ў тым, што ён даведаецца ў апошнюю чаргу пра тое, як гэта будзе выглядзець, як будзе вырашацца пытанне з краінавым кодам. Добра, мне скажаце, я Пракоп'еву не скажу. Вам скажу. Такім чынам, нельга казаць, што ў гэтым праекце паставілі кропку, таму што, ну, как бы ўсё, безвыходная ситуация. Не, кропкі няма, ёсць двукроп'е, за якім паследуюць ужо канкрэтнае практычнае дзеянне. Таму майце веру, мы да гэтага абавязкова прыйдзем. Зараз ужо не будзем рызыкаваць і нейкія там даты называць. Мы кожны дзень рызыкуем, але давайте не тут. Добра, дзякуй вялікі. Такім чынам, з праектам пашпарту Новай Беларусі яшчэ не ўсё скончана, але не ўсё яшчэ і завершана. Але будзем спадзявацца, што атрымаецца. Такім чынам, Валерый Кавалеўскі быў у нас в эфіры, прынёс троху аптымізму і надзею, спадзяюся, што спраўдзіцца. А не то, ведаеце, памятаеце, як у то самое 12, не, золотой теленок, еще год-два, и ваши кудры примелькаются, и вас начнут просто бить. Цудоўная цитата, дзякуй. Не, класс, да, я згоден, гэта дарэчы. Дзякуй вялікі. Валерый Кавалеўскі, Зміцер Лукашук. Слухайте, глядзіце, подписывайтесь, калі для вас гэта бяспечна. До сустрэчы. Жыве Беларусь. Жыве.